Ну што ж, вітаю ўсіх тых, хто сабраўся. Мяркую, будзем пачынаць. Стрым прысвечаны падзеям, ну, назовем так, і ў Беларусі, і крышку вакол Беларусі, а менавіта магчымым перамовам і актыўнасць, якая разгарнулася або яку назіралі у нашым рэгіёне апошнія некалькі дзён. Пра што я кажу? Ну, па-першае, амерыкана-расійскі абмен з вязнямі. Па-другое, гэта вызваленне 3 вязняў з Беларусі, 2 палітвязняў і 1 амерыканца. Шчыра кажучы, я спадзяваўся, што адным з вызваленых будзе Юрай Зінковіч, але вызвалілі іншага чалавека. Адпаведна, Зінковіч хутчэй ўсё ж такі прадметам гандлю, як гэта не цынічна будзе гучаць, на наступны этап. Плюс заявы Трампа і пра ўдзел Украіны ў мірных перамовах, і паралельна з гэтым рэакцыя Еўрапейскага Саюза на тое, што адбылося. Таму гэта ўсё варта прагаварыць, пра гэта ўсё варта падыскутаваць. Ну, для тых, хто першы раз на стрыме, адразу традыцыйная вводная частка. Стрым вядзецца па-беларуску, таму што мне так прасцей. На пытанне адказваю, намагаюся адказваць на мове, на якое пытанне зададзенае. Вітаю дыскусію в чаце. У чат могуць пісаць людзі, якія ёсць падпісчыкамі майго каналу на Ютубе з гісторыяй падпіскі ад 5 хвілін. Таму, калі хочаце задаваць пытанні альбо удзельнічаць у дыскусіі, у вас ёсць час падпісацца. Стрым ідзе 10 каля гадзіны, магчыма, крышку меней. І на пытанні спонсараў на Ютубе, я удзячны гэтым людзям за падтрымку, я адказваю, скажем так, у першую чаргу. Быццам бы все, што сказаў, за абразу іншых удзельнікаў чата магу забаніць. Выпадаў мой бок гэта не тычыцца, таму што, калі ласка, адчувайце сябе вольнымі, казаць, што хочаце. Што ж, давайте пачнем. Першае. Званкі Трампа Пуціну, званкі Зеленскаму, заява Зеленскага пра нейкі план, які будзе прадстаўлены на Мюнхенскай канферэнцыі, тэарэтычна гэта можа сведчыць, але можа падштурхнуць да думкі, што вось-вось вайна будзе спынена. Я б не быў такім аптымістычным, таму што тое, што адбываецца, у тым ліку кантакты ў першую чаргу з Пуцінам, я іх апісваў раней у прагнозе для Украіны на 25 год. Спасылачка на відэо будзе вышэй. І ёсць гэта на сайце дзелавой сталіцы. Давайте так, я зараз знайду расійскамоўны лінк, каб гэта было прасцей. Вось ён. Я кінуў чацік. Просто хто хоча, можа пачытаць таксама. Адным словам, зараз просто пакажу схему, дзе мы знаходзімся. Там ёсць вялікая блок-схема, тых, хто вывучаў праграмаванне, ведаюць. Мы зараз знаходзімся на самым першым цыкле. Гэта азначае, у Трампа ёсць нейкі свой план, ён прапануе яго Пуціну, прапануе Зеленскаму. Калі Пуцін не згодны, то пераход адразу на наступны этап. Калі думаеце, ёсць пэўна папярэдняя згода выходзіць на мірныя перамовы, няхай з сваімі умовамі, тады ціск на Зеленскага. Што, маўляў, Володя, трэба пагаджацца. Калі Зеленскі вагаецца альбо не пагаджаецца, тут вельмі шмат чаго будзе залежаць ад дапамогі, назовем так, еўрапейскіх саюзнікаў альбо еўрапейскіх партнераў, таму што ўсё ж такі гэта больш дакладна будзе сказана. І, адпаведна, пасля гэтага, калі план Трампа не прымаецца, то ў такім выпадку можа быць некалькі такіх маленькіх цыклаў, у выніку чаго пасля пераходзіць ужо на фармат супрацьстаяння з Кітаем і кантактаў Сі, таму што для Злучаных Штатаў Амерыкі першачарговая задача гэта якраз такі стрымліванне Кітаю, а не вайна в Украіне. І, адпаведна, падзеі в Украіне разглядаюцца праз прызму супрацьстаяння з Кітаем, палітычнага, эканамічнага і так далее. І, дарэчы, пытанне Расіі для Злучаных Штатаў Амерыкі таксама цікава выцягнуць Расію з зоны ўплыву Кітаю эканамічнага і, магчыма, выкарыстаць у ліку як нейкага, назовем так, як краіну, якая, прынамсі, будзе апанировать Пекіну у некаторых пытаннях. Таму для Белага дома тут фактычна развал, поўнае паражэнне Расіі, гэта недапушчальна. Паражэнне Украіны тым болей недапушчальна. Вот такая вот
вельмі цікавая сітуацыя. Адпаведна, калі груба сказаць, то ідэя Трампа яна палягае сёння ў тым, што Украіна мае пайсці на глыбокія кампрамісы і, сыходзячы з гэтага, нейкім чынам захаваць дзяржаўнасць, паспяваць перарабіць сябе, а менавіта трансфармаваць у больш эфектыўную дзяржаву, каб вайны не паўтарылася і сама украінская дзяржава стала больш-менш такім узорна-паказальным прыкладам таго, як можна са слабой пазіцыі пасля вайны вывесці ў моц. Зноў-такі гэта ў інтарэсах Злучаных Штатаў Амерыкі, асабліва на рэгіён. Таму што тут таксама цікава, яшчэ накладаецца яшчэ адна рэч, што Вашынгтон, ён ужо год 10 таму, пра гэта відэо таксама казаў, актыўна ставіць на стварэнне рэгіянальных кааліцый. І пры Байдане гэта было не так актуальна. Зараз, хутчэй за ўсё, будзе развівацца так званая кааліцыя міжмор'я альбо трымор'я, хто як называў. Міжмор'е гэта канцэпцыя, як я назваў, пілсудскі, а трохмор'е гэта як называюць цяперашняя польская эліта, гэта фактычна ад Балтыкі. Першапачаткова думалась аж да Харватыі, зараз змяшчаецца на ўсход, то бишь да Румыніі і, магчыма, з уключэннем у той ці іншай ролі Украіны. Адпаведна, Украіна мае стаць крышку больш моцнай. Пры гэтым так, Злучаныя Штаты Амерыкі яны спрабуюць знайсці свой варыянт удзелу, сваю выгаду, і тут тое ж самае тая ж самая спроба альбо тое ж самае спрасоўванне ідэі дамовы пра карысны выкапні альбо рэсурсы ў абмен на вайсковую ці іншую дапамогу, ў абмен на гарантыю. У тым выглядзе, якім гэта ёсць, хутчэй за ўсё, гэта таксама не будзе прынята. Адным словам, ёсць прапанова Трампа, ёсць з аднаго боку залежнасць Украіны, з другого боку, калі мы гаворым пра глыбіню гэтай залежнасці, давайте узгадаем канец 23, пачатак 24 году, спыненне амерыканскай дапамогі не спрычыняе поўнага абвалу як эканомікі, так і сітуацыі на фронце. Запас магутнасці прыблізна 2,5-3 месяцы гэта можна весці эфектыўна, у тым ліку баявыя дзеянні і так далее. І плюс павелічэнне, мы сёння маем павелічэнне няхай невялікай пакуль што дапамогі ад еўрапейскіх партнераў. І, адпаведна, мы вяртаемся да той же самай схемкі, якую паказваем, мы вяртаемся на першы цыкл. Таму рэзкія заявы, гучныя заявы на дадзеным этапе гэта хутчэй спроба абазначыць свае пазіцыі перад пачаткам кансультацый. Самі кансультацыі ў выпадку, калі абодва бакі, украінскі і расійскі, ідуць на нейкі кампраміс з пункту гледжання Злучаных Штатаў Амерыкі, тады яны могуць пачацца дзесьці у другой дэкадзе сакавіка. Калі не, тады цыклічнасць працэсу гэта прыблізна 2 месяцы, перафарматаванне пазіцыі тады ўжо сярэдзіна траўня, дзесьці так. Гэта з пункту гледжання таго, што будзе ў Украіне, і у любым фармаце, зараз і Зеленскі таксама гаворыць пра такую рэч, як міратворцы або лінія размежавання, на якому стаяць міжнародныя сілы. Пазіцыя Украіны, натуральна, у тым, каб гэта былі краіны Еўрапейскага Саюза. Злучаныя Штаты Амерыкі заявілі, што мы не жадалі бы адпраўляць свае войскі, але давайте падумаем з пункту гледжання Пуціна. Тут самае цікавае, таму што з пункту гледжання Пуціна проста каб стаялі адныя войскі НАТО, гэта фактычна дэманстрацыя паражэння ў Украіне. Тым болей, што незважаючы на заявы Крэмля, што там абмена Курскай вобласці на некаторыя тэрыторыі не будзе, ён будзе. Проста Крэмль не можа вызнаваць, што ён згодзін на абмен захадзе, таму што Пуціну патрэбна карціна перамогі. І другі этап в Украіне пасля гэтага, гэта верагодней за ўсё адразу прэзідэнцкія выбары, таму што Зеленскі паспрабуе перабрацца, і ў выпадку рэальнага абмена тэрыторыямі, гэта азначае, калі Расія не адаб'е Курскую частку акупаванай Украіны Курскай вобласці, а вельмі можа быць у такой логіцы, што будзе не толькі Курская вобласць, што мне падказвае, што можна неўзабаве пабачыць яшчэ якую-небудзь аперацыю цікавую, досыць весёлую, то тады абвясціць хуткія выбары, пра гэта я ўжо пісаў у Фейсбуке, для Зеленскага вельмі проста будзе, умоўна кажучы, вайшоўшы альбо ў нейкім вызваленым горадзе, які пакінулі расейцы. Аднак гэта ўнутрыукраінскі частковы працэс, які будуць натуральна адбівацца і на беларускім накірунку, таму што падчас выбарчай гонкі гэта будзе не да беларускіх разборак, але ёсць яшчэ адно. І тут падыходзім да Беларусі. Я настойліва рэкамендую паглядзець
відэо, якое здымаў наконт менавіта беларуска-амерыканскіх адносінаў і чаканняў Лукашэнкі, яно называецца «Прэзідэнт ягонай мары». Гэта пра Лукашэнку і чаканне ягонага атачэння кантактаў з Трампам. Да, гэта магчыма. І вызваленне 3 палітвязняў гэта была фактычна, ну, нейкі ці то аванс, ці то можна назваць гэта жэстам добрай волі, таму што з аднаго боку так, абмен быў расійска-амерыканскім, і Беларусь хутчэй за ўсё прыцягнулі паравозам. Таму калі прапагандысты гавораць, што гэта вот наш магутны трэк, што мы самі, ну, гаспадарства, гэта спробы выдаць жаданае за дзейснасць, але як бы там ни было, свой трэк можа з'явіцца са Злучанымі Штатамі Амерыкі. І зноў-такі ў святле пазіцыянавання Трампа, недавера да старых інстытуцый і веры ў, назовем так, двухбаковыя дагаварнічкі, што мы паразмаўлялі, мы да ўсяго аб усім дамовіліся. Таму тут магчыма якраз такі, што Лукашенко можа паспрабаваць гуляць вось гэтага патрэбнага сукінага сына альбо свайго. Ну, гэта вот як старая показка з амерыканскай палітыкі, буквально старое слово. Ён сукін сын или наш сукін сын? Ну, прыкладна ў такі фармат згуляць тут не нашого, а патрэбнага. Таму што пытанне вот таких каштоўнасных, што мы ўсе за дэмакратыю і так далей, ну, наўрад ці яны будуць дамінаваць ўсё ж такі інтарэсы, прынамсі у кадэнцыю Трампа. І гэта сам менскі трэк, і ён вельмі моцна залежыць зноў-такі ад перамоваў па Ўкраіне. Ад таго, як іншыя краіны будуць успрымаць Рэспубліку Беларусь, дакладней будучыню Беларусі, таму што ёсць 3 варыянты. Першы варыянт – гэта, умоўна кажучы, заплаціць Беларусю і заплюшчыць вочы на будучую актыўнасць Расійскай Федэрацыі, там па некаму аб'яднанні ці нечаму яшчэ. Другі варыянт – гэта варыянт ізаляцыі. То бишь не пагаджацца і катэгарычна успрымаць, скажем так, як негатыўны вынік гэта спробы анексіі Беларусі, але пры гэтым адгарадзіцца плотным скалючым дротам, там ровам з кракадзіламі, чым заўгодна. Трэці варыянт, нават на цяперашнім этапе, гэта спрабаваць нейкім чынам нешта прапанаваць Лукашэнку і выкарыстоўваць жаданне таго, каб ураўнаважыць расійскі ўплыў. З пункту гледжання паглядання Расійскай Федэрацыі і Беларусі. Тут ёсць моцны засцерагальнік, адначасова і засцерагальнік, і адначасова фактар, які можа паўплываць на пазіцыю Злучаных Штатаў, які на гэта могуць пагадзіцца. Гэты фактор называецца Кітай і адносіны Расіі. Гэта азначае, што калі Расія выходзіць з мірных перамоваў па Ўкраіне ў фармаце, што яна будзе стрымліваючым фактарам для росту ўплыву Кітаю, то для Злучаных Штатаў Амерыкі, для нейкай часткі іх элітаў ліквідацыі незалежнасці Беларусі праз нейкую анексію Расіі ці поўнае ўключэнне Беларусі ў гэту сферу будзе пазітыўная рэч, тому што гэта ўзмацняе Расію палітычна, ну, адпаведна супрацьвага Кітаю. Для Кітая Беларусь патрэбна як незалежная дзяржава, як бы там ні было. Жалезная заслона, колючий дрот. Ну, в принципе, в таким выпадку, да, стрымуючий фактор Китай. И третий фактор – это вот гульня, скажем так, у Лукашенко з Лукашенко моделлю. Гэты варыянт магчымы якраз такі зважаючы на фактор России. Калі Россия не жадае ісці конфронтацию с Китаем, жадае все ж таки станці балансаваць і заставацца бліжэй да Пекіна. Раз. І другая частка – гэта фактор прысутнасці Пекіна на беларускай інтарэсах Пекіна на беларускай тэрыторыі. Тады Злучаныя Штаты Амерыкі паспрабуюць гуляць сваю гульню, і гэта адаб'ецца у тым ліку на пазіцыі краін-суседзяў. Таму што, яшчэ раз паўтарю, што канцэпт трохмор'я – гэта фактычна амерыканскі канцэпт і палітычна, эканамічна, і вайскова. У прынцыпе, гэта тое, што будзе, назовем так, падтрымлівацца Злучанымі Штатамі Амерыкі. Гэта база па інтарэсах США. Ну, яшчэ раз паўтарю, што гэта все я пішу у межах напісання прагнозу, паступова выкладаю, як я абяцаў. Для тых, хто першы раз таксама лірычнае ступені, нагадаю пра невялічкі эксперымент, я проста абвесціў збор на прагноз. Не так даўна паглядзеў, колькі людзі гатовы плаціць за аналітыку. Абазначаная сума, не скажу, што налейка яна, скажем так, была сабрана, но, адпаведна, ёсць пэўныя абавязкі
перад тымі, хто прафундаваў напісанне гэтага дакумента. Сярод такіх абавязкаў такія стрымы, ну, назовем так, перад прэм'еры па асобных накірунках. Што, в прынцыпе, раблю. Дарэчы, прагноз, верагодна, за ўсё 26 альбо 29 будзе прэзентацыя. Ну, на Патрэоне яшчэ скідваю зараз спасылачку на сутнасць, гэта, каб доўга не казаць. Але маем па інтарэсах Злучаных Штатаў Амерыкі. Інтарэсы бліжэйшых саюзнікаў. Так, для іх паглынання Беларусі і Расійскай Федэрацыі, ну, гэта адзін з горшых варыянтаў, непрыемны. З іншага боку, што рабіць з Беларусю, у дадзеным выпадку таксама пытанне. І пазіцыя, допустим, Польшы, пазіцыя часткова краін Балты, яна вельмі моцна залежыць якраз такі ад пазіцыі Вашынгтона. Таму што, яшчэ раз паўторю, што міжмор'е гэта ўсё ж такі праект хутчэй Злучаных Штатаў Амерыкі па ўзмацненню рэгіянальных коаліцый альбо па стварэнню рэгіянальных коаліцый. Другое пытанне праграм краіны старой Еўропы, ну, в прынцыпе, Еўрапейскага Саюза як такавы. Тут таксама вельмі цікавая сітуацыя, таму што расійска-украінская вайна, так, гэта сапраўды праблема Еўропы, і змена палітыкі Трампа гэта таксама праблема суб'ектнасці Еўрапейскага Саюза. І вельмі моцныя ідуць, ну, зараз размовы пакуль што у французскім выкананні, гэта ўжо не толькі размовы пра аўтанамізацыю еўрапейскай палітыкі. Гэта азначае, што еўрапейскія краіны маюць праводзіць сваю палітыку не абавязкова ў рэчышчы палітыкі Злучаных Штатаў Амерыкі. І ёсць асобна пазіцыя Брытаніі досыць цікавая, таму што для Брытаніі таксама стаіць пытанне, хто мы ў гэтым свеце. Таму і Брытанія ў пытаннях от Украіны і так далей, яна хутчэй бліжэй да еўрапейскай палітыкі, чым да амерыканскай. Не гледзячы на ўсе сувязі там Лондона з Вашынгтонам. Таму, але ў Еўропе таксама станам на сёння няма бачання, што рабіць з Беларусю. І тут хутчэй выбар між ровам з кракадзіламі і з паступовым адцягваннем праз пачатак нейкага дыялогу. Тым болей, што Лукашенка падае сігналы, што гэта магчыма. Мне зараз частка можа запытацца, як жа дэмакратызацыя. Тут якраз такі з гэтым складана, таму што ілюзій пра тое, што можна змяніць цалкам урад у Беларусі на цалкам нейкі дэмакратычны з адным махам, я думаю, што няма нават у Літве. Нягледзячы на тое, што яны, скажем так, і надалей будуць падтрымліваць офіс Святланы Ціханаўскай. Але ўсё ж такі пэўны рэаліі, думаю, што разумеюць нават нам. З іншага боку, чакаць альбо разлічваць на нейкую трансфармацыю беларускай улады на нейкі транзіт, і каб у тым ліку быў голас палітычных цэнтраў, які знаходзяцца сёння ў эміграцыі, на гэта будуць працаваць адразу некалькі краін. І вот тут вяртаемся да ролі самога Лукашэнкі і ягонага пазіцыянавання. Чаму для яго гэтыя працэсы могуць аказацца цікавымі? Ну, па-першае, гэта недарма вот сёння, учора беларускія прапагандысты разганялі тэму мінскіх перамоваў. Давайте узгадаем, просто адкацімся на 2013 год, калі былі падпісаныя так званы саюзны праект, калі не памыляюсь, іх тады было 7, па аб'яднанню тым ліку эканамічных актываў, і фактычна кейс украінскі, ён тады выратаваў Лукашенка, дазволіў прапетляць, стаць рукапаціскаемым на заходнім накірунку, тому што тады таксама была досыць моцная, назовем так, палітыка-эканамічная ізаляцыя. Зараз мы маем прыкладна тое ж самае, але тады гэта было, магчыма, узровень санкцый быў меншы, але было адно але. Кітай, як іншай сілы, не было, таму гэта біла больш моцна, скажем так, і было больш непрыемна. Зараз сітуацыя крышку іншая, ну, тым не меней, афіцыйны будзе спрабаваць петляць, ізноў-такі гандлявацца галавамі палітвязняў, і штосьці мне падказана, прынамсі, я не здзіўлюся, калі на працягу бліжэйшых 2-3 месяцаў штат некаторых дыпламатычных прадстаўніцтваў еўрапейскіх краінаў у Беларусі будзе зменены у бок павелічэння, магчыма, у бок павелічэння статуса. Так, з аднаго боку, гэта можна казаць пра, і афіцыйная беларуская прапаганда будзе казаць пра прызнанне дэ-факта, але тут ёсць яшчэ адна логіка, што калі ты думаеш трансфармаваць сваю палітыку на нейкім накірунку, табе патрэбна інфармацыя.
ты зразумеў, што з апазіцыйных цэнтраў інфармацыі ёсць няпоўная, знутры ў цябе інфармацыі няма. Значыцца, твои людзі мусяць быць унутры, і яны мусяць аналізаваць працэсы. З аднаго боку гэта добра, таму што большая камунікацыя з рознымі гульцамі, з другого боку гэта можа быць трывожным званочкам наконт актыўнасці працы зноў-такі апазіцыйных цэнтраў. Але яшчэ раз, гэта не будзе азначаць перагорнутай старонкі з Лукашенка. Гэта хутчэй спроба атрымаць інфармацыю. І вот тут вяртаемся да перамовы па Ўкраіне. Так, ідэя Трампа першасна, давайте мы пераговорым з Пуцінам, не атрымаецца з Трампам, ну і Украіна пагодзіцца. Гэта хутчэй не будзе асобны трэк расійска-украінскі, будзе трэк, на які ўжо пачынаюць Расія і ЗША, гэта з імі, і будзе трэк пра фактычна рэгіянальную сістэму бяспекі. Пытанне, ці сыдуцца яны ў адным месцы. І вось мара Лукашэнкі, каб яны сышліся, таму што тады за перамоўным сталом будуць сядзець краіны Еўрапейскага Саюзу, тады будзе сядзець Расія, тады будзе сядзець Кітай, будзе сядзець Украіна, но адпаведна для Расійскай Федэрацыі будзе важна пашырыць кола ўдзельнікаў, ну, патэнцыйна сваіх альбо блізкіх, для Китая таксама пашырыць кола ўдзельнікаў, ну, з тых самых меркавань. І Беларусь тут выскачыць як чорт з табакеркі па рэкамендацыі двух цэнтраў сіл. Таму для Лукашэнкі гэта вот просто ах. Другое для яго як падстрахоўка, гэта калі будзе ўсё ж такі будзе прынята рашэнне пра нейкія сілы падтрымання міру, ну, так званых міратворцаў, якія стануць на лініі размежавання. Таму што Зеленскі ўжо агучыў, што гэта не менш за 100 000 патрэбна, украінскі вайсковы кажуць про 150-200. Адным словам, гэта вялікі кантынгент. І на пачатку стрыма казаў, што для Пуціна непрымальна, каб гэта былі проста войскі НАТО. Таму, хутчэй верагодней за ўсё, гэта будзе міжнародны кантынгент, дзе будуць удзельнічаць розныя краіны. Натуральна, расійцу не будзе, але патрэбен хтосьці блізкі да іх. Цалкам могуць быць кітайцы. І тут узнікае пытанне Беларусі. І вот якраз такі для Лукашэнкі влезці ў гэтую схему, як влезці, што называецца, в одно месца без мыла, гэта задача максімум. Бо калі стаяць твае міратворцы дзесьці на лініі размежавання ў рэгіянальным канфлікце, які трыгерыць суседзяў, ну, да цябе ставяцца, скажем так, па-іншаму. Прынамсі, моцна дратаваць цябе не будуць. Ну, хаця б з-за таго, што выконваеш нейкую функцыю. І другое, гэта ўваход на украінскі рынок, украінскую эканоміку. Ну, што тут нашы міратворцы стаяць, гэта магчымасць зноў-такі верагоднасці вярнуцца ў 19 год няма, але гэта магчымасць нейкім чынам наладжваць асобна, ну, тыя ж самыя адносіны з Украінай. Плюс сам перамоўны працэс, гэта магчымасць у тым ліку паставіць пытанне санкцый па Беларусі. Бо яшчэ раз, калі будзе прынята рашэнне адцягваць Беларусь ад Расіі, то санкцыйныя рэжымы будуць несінхронныя. Гэта азначае, што да Беларусі санкцыі будуць крышку меншымі, да Расіі крышку большымі. Так, это таксама для Лукашэнкі шмат у чым выгадна, таму што зноў можна будзе ўзгадаць пра беларускія крэветкі. Гэта, натуральна, з Менску будзе суправаджацца абяцаннямі змяніць нейкім чынам, няхай не змяніць цалкам, але скарэктаваць геапалітычную арыентацыю. І другое, гэта гандаль вязнямі. Для беларускай пазіцыі. Улічваючы, што Лукашенко досыць таксічны, як не парадаксальна, але калі фармат перамовы пра, вот, яшчэ раз, могуць быць некалькі трэкаў. Расійска-амерыканскі, агульна пра рэгіянальную сістэму бяспекі, расійска-украінскі пра вайну. Яны ўсе могуць ісці паралельна ў комплексе, а можа быць адзін. От калі адзін, то хутчэй за стол перамовы пасадзіць Лукашенко. Калі будзе 3 трэка, то вот у сярэдні, гэта пра рэгіянальную сістэму бяспекі, там Лукашенко гарантавана ёсць. У расійска-украінскі няма, у амерыкана-расійскай таксама няма. І вось калі 3 трэкі будуць, тут вельмі вялікія шансы для апанента Лукашенкі. Таму што для еўрапейскай краіны, каб ураўнаважыць прысутнасць афіцыйнага Менску, будзе мэтазгодна, ну, хаця б прысутнасць апазіцыйных цэнтраў. Таксама ў гэтай зале. Так, для афіцыйнага Менску гэта будзе украйне прыемна, але, што называецца, тое, што можна перажыць. І тут пытанне для апанентаў Лукашэнкі. Гэта раз, з чым яны прыедуць, таму што калі проста казаць, што дайце нам грошы, і мы будзем будаваць дэмакратыю, ну, тады так, это будзе адна з апошніх сур'ёзных сустрэчаў, дзе яны пабываюць. Калі будуць нейкія канкрэтныя прапановы, у тым ліку
яшчэ раз будзе ісці гаворка пра рэгіянальную сістэму бяспекі, пра супрацоўніцтва і так далей, то можа быць вельмі цікава. Ёсць яшчэ адзін раяль в кустах, які тэарэтычна могуць зрабіць у выпадку, калі будуць дзве беларускія дэлегацыі. Гэта з пункту гледжання дзяржаўнасці Беларусі гэта будзе моцны крок. А з пункту гледжання успрыняцця партнерамі гэта будзе нечаканасць, з пункту гледжання часткаў прыхільнікаў гэта таксама. Гэта сысціся на ключавых кропках пры падкрэсленні рознагалоссяў, калі дзве беларускія дэлегацыі рэальна будуць сысціся на ключавых кропках. Допустим, ключавая кропка нумар 1 незалежнасць Беларусі. Ключавая кропка нумар 2 гэта балансаванне ўплыву Расіі. І вось па гэтых ключавых кропках, калі два бакі, скажем так, палітычнага супрацьстаяння будуць выступаць адным фронтам, па астатніх, калі ласка, гэта ніхто не адмяняе розныя погляды і у тым ліку палітычную барацьбу. Ну, гэта будзе вельмі цікава ў такім выпадку развіццю падзею, якое будзе нечакана, прынамсі яно выкліча зацікаўленасць да абодвух бакоў, яно будзе нечаканым, а сказаць, што оно будзе непрыемным, я бы не сказаў, на ўвазе для еўрапейскіх партнераў. Гэта будзе новы фармат, з якім можна працаваць. Для каго, ну, у штыкі гэта ўспрыме хіба Літва, ну, там свае падзеі. Ну, вось, будуць тыя, хто будзе проста гэта вітаць, тая ж самая Угоршчына, але там таксама свая спецыфіка. Для астатніх гэта будзе такі вот вау-эфект. Ну, але гэта адзін з варыянтаў. З іншага боку, што могуць прапанаваць апаненты Лукашэнкі, гэта інвестыцыі менавіта ў чалавечы капітал, у развіццё сеткі, скажем так, уплыву на працэсы ўнутры Беларусі. Незалежна ад таго, скажем, вот такая адзіная пазіцыя не адзіная, але у такім выпадку ключавой якраз такі гарызантальныя сувязі, таму што інвестыцыі праз адзін цэнтр, які вот ёсць, яго можна назваць, там, не ведаю, прарок, нацыянальны лідар, там ці штосьці яшчэ, ну, гэта хутчэй усё будзе выглядаць сумнеўным. А вось праз некалькі гэта досыць цікава можа быць прапанова, дзе можа знайсціся месца кожнай з краіны. Таму вот з пункту гледжання такога выхаду гэта як варыянт. Па верагоднасці вот таких вот перамоўных працэсаў, яшчэ раз, першы акт ён можа пачацца, калі гэта проста ініцыятыва Злучаных Штатаў Амерыкі, дзесьці, ну, сярэдзіна сакавіка. Але штось мне падказвае, што ў такім практычным вымярэнні ён не пачнецца хутка. Дакладней, першая кансультацыі адбудуцца, але да сур'ёзных перамоў справа не будзе. Другі акт гэта сярэдзіна траўня, плюс-мінус там 2-3. Неяк так. Таму казаць, што вот зараз все будзе скончана, і паралельна з гэтым яшчэ раз паўтарю, што афіцыйны Мінск будзе спрабаваць прапанаваць свой функцыянал для Злучаных Штатаў Амерыкі. Гэта функцыянал і абмяняць яго на змену пазіцый. Гэта функцыянал можа быць як палітычны, так і эканамічны. Ну, эканамічны тое ж самае угнаенне, эканамічны гэта транзіт, эканамічны гэта та ж сама нафта, штосьці яшчэ, нафтапрадукты дакладней. Гэта з пункту гледжання эканомікі, з пункту гледжання палітыкі балансавання. Ну, дарэчы, эканамічна, пра гэта ўжо казаў, нават такая тэма, як пластыкавыя адыходы. Ну, каму цікава, зноў-такі адсылаю да відэо, дзе гаворыцца пра чым Лукашенко можа зацікавіць Трампа. Для апанентаў Лукашэнкі тут важна якраз такі выпрацаваць некае сваё бачанне, якой мае быць Беларусь, раз, якое на месца зоне ў рэгіянальнай глобальнай сістэме, два, і хаця б контуры, як гэтага можна дацягнуць без казкі, што от зменіць Лукашэнку, мы наведзем парадак. А менавіта ад рэальнасці, ад сітуацыі на зямлі. Калі такая прапазіцыя ёсць, асабліва пасля аўдыта беларускіх праграм, які будзе ў межах USAID, ну тады вельмі можа быць, што будзе пэўна, вельмі можа быць, што нават большая дапамога, а больше фінансаванне, але на крыху іншых умовах, дзе ёсць пытанне пра эфектыўнасць і, умоўна кажучы, магчыма, большы тэрмін рэалізацыі, гэта азначае не гадавы цыкл, там ад 2 або 3гадавы, але паралельна з гэтым пытанні ацэнкі эфектыўнасці, пытанні верыфікацыі, наколькі гэта мела сэнс. Ну, быццам бы тое, што хацеў сказаць, я распавёў. Звычайна на свой манолог адводжу паўгадзіны, ну, 29 хвілін 46 секунд, ура! Я нават уклаўся ў таймінг, што бывае ў край рэдка. Гляджу, пытанняў у нас зараз адносна не шмат, і гэта значыцца, што мы можам адносна хутка нават скончыць.
Так, Віктор К. Путлер дзеля таго вайну распачаў, каб Украіна не зрабілася прыкладам паспяховага дэмакратычнага развіцця. Калі Украіна пакажа тэндэнцыі такого развіцця, Путлер зноў нападзе. Разумееце, пытанне, у якім стане будзе Расія, раз, у якім стане будзе Украіна, два, і па вялікім рахунку тут вайна была не ў справе Украіны, вайна была у зоне ўплыву Расіі, таму што Путін не брахаў, калі казаў, што гэта пытанне вайна зараз ідзе, дакладней, як казаў СВО, за выжыванне Расіі, але Расія к імперыі. Таму што Украіна вельмі доўга ўспрымалі як безапярэчную, скажем так, беспрэчную зону ўплыву Расійскай Федэрацыі. І калі Расія губляла, яна перастала быць, скажем так, сусветным эканамічным лідарам. Фактычна са статусу эканамічнай супердзяржавы Расія выпала. Яна перастала быць тэхналагічным лідарам, яна перастала быць культурным лідарам, палітычным лідарам пераставала быць, таму што зона ўплыву змяншалася. І апошні козырь гэта быў вайсковы патэнцыял. Вот Расія паспрабавала яго выкласці ў вайне супраць Украіны. Атрымалася сумнеўна, таму што расейцы замест таго, каб Кіев за 3 дня, скажем так, некалькі разоў моцна адгрэблі. І зараз атрымліваецца вельмі цікавы такі парадокс, таму што калі верыць расійскай прапагандзе, то Украіна гэта failed state, якой не існуе, неэфектыўна і так далей. Але другая армія свету спрабуе правесці вайсковую аперацыю на тэрыторыі так званай неадбыўшайся дзяржавы, атрымлівае па рагах. Таму так расійская прапаганда з 2023 года она перайшла на канцэпцыю, што быццам бы мы ваюем супраць НАТО. Так, гэта ёсць, і для расійскага насельніцтва гэта зашло, але пытанне, што статус супердзяржавы гэта таксама наколькі гэта будзе заходзіць да іншых. Вот тут не ўсё так гладка. Таму так, паспяховая Украіна для Расіі гэта балюча, але тут для Кремля на дадзеным моманце, каб адыграць сваё, допустим, у той же самой Афрыцы альбо азійскіх краінах, патрэбны палітычныя кампрамісы у тактычнай перспектыве, у сярэднетэрміновай перспектыве з боку тых, каго называць ворагам. Таму што, напрыклад, вот тое, што Пуціну падабаецца, калі НАТО засведчыць, што, допустим, 20 год Украіна не вступае в НАТО, то геапалітычна гэта будзе перамога Пуціна, таму што ў такім выпадку ён зможа на знешняй арэне паказаць, што сілай зброі або прымяненнем сілы ён дамогся менавіта геапалітычных саступак на сваю карысць. Игорь, опять на Гольмиче стали взрываться дроны. Что будет, когда один из них врежется в жилой дом? Ну, слушайте, не дай бог, конечно, будут жертвы. Что могу сказать? С точки зрения дронов, да, они будут залетать, потому что, с одной стороны, работает украинская РЭП, которая подменяет те же самые GPS-координаты. А з другого боку, расейцы, каб абысці Чарнігаўскую вобласць, яны часта густа запускаюць проста якраз таки праз гэтую кішку беларускай тэрыторыі або проста праз поўдзень Гомельскай вобласці, каб дроны заходзілі ў Беларусь з поўначы з тэрыторый Прыпяцкага радыацыйнага запаведніка. Таму, паколькі ёсць такое, як бы сказаць, Лукашенко у свой час абраў пазіцыю, ён абраў бок, і так зараз вымушаны будзе траціць грошы, каб гэта ўсё збіваць. Но у дадзеным выпадку я вельмі спадзяюся, што беларускія войскі супрацьпаветранай абароны будуць збіваць эфектыўна падалей ад жылых мікрараёнаў. Таму што так, калі падае на дом, тут латарея, таму што калі з агнём супрацьпаветранай абароны пашкоджана баявая частка, она можа не выбухнуць, альбо калі яна выбухнула паветра. Тады, што называецца, людзі другі раз нарадзілись. Калі падае, скажем так, з працоўнай баявой часткай, ладно. Будзем спадзявацца, што гэта не будзе. Як заваражоны, як горыч, адразу у свеце нешта здараецца. Слухайце, магчыма, шчасціць яму. Але гэта бывае не заўсёды. Спадзявацца на гэта. Нават злачынцы кажуць, што фарт рано ці поздно заканчивается. Смотрел стрим Илларионова с Немировой, зацепил его разбор интервью Путина на машине. Это действительно так с политиками работает, что нужно следить за каждым подмигиванием, почесыванием, попукиванием. Слухайте, я меў досвед
працы, калі пасля звальнення з аднаго з аналітычных цэнтраў Іларыёнаў працаваў у нас в інстытуце. Пасля гэтага досведу я вельмі скептычна стаўлюся да тэзаў, якія ён агучвае. Менавіта таму, што маю досвед працы, назовем так, у адной інстытуцыі. Калі ты бачыш гэта знутры, гэта выглядае крышку па-іншаму. У мяне ўсё. А што пазіцыі выгнання? Яны на што разлічваюць? Відавочна, яны супраць нармалізацыі злуку. Што тады за які сцэнар для Беларусі яны будуць тапіць? Крызіс жанру, яны не ведаюць, на што разлічваць, разумееце? У любым выпадку адмаўляцца ад сваёй рыторыкі цалкам, гэта азначае, скажем так, прызнаваць поўнае палітычнае паражэнне. Ну, калі замест гэта не прапаноўваць адразу доўгатэрміновую новую стратэгію. Новай стратэгіі няма. Таму будуць спробы гуляцца на старых лёзунгах, але пры гэтым на пэўных этапах спрабаваць проста якраз такі тое, што хацеў бы Барыка, сесці за стол. То бишь Лукашенко хоча сесці за стол перамоваў там, гэта хоча сесці за стол з Лукашенкам, адмаўляючы сам факт таго, што ім гэтага хочацца. Хаця час з часу прызнаючы. Тут таксама цікава. Калі для Беларусі зменшыць санкцыі, лукаў Расія павядзе кантрабанду. Так і да. Ведаеце, так і да. Слышал мнение одного из военных аналитиков, что Украина вполне может воевать без помощи США при поддержке Европы и выделении до 50 миллиардов в год на украинское ВПК. А вы что думаете о таком варианте? Ну, давайте так. У значна горшай ситуации с украинским войсково-промысловым комплексом, калі дапамога ад Злучаных Штатаў была роўная нулю, гэта з лістапада 23 года па пачатак сакавіка, калі першы пакет рэальна прыйшлі, украінскі фронт не абваліўся. І на той момант еўрапейскія партнеры не думалі, што гэта будзе такі варыянт. Таму кампенсаторных механізмаў з боку Еўропы амаль не было. А зараз ёсць на гэты момант лакалізацыя некаторых вырабніцтваў менавіта еўрапейскіх збройных кампаній на тэрыторыі Украіны, хаця б па абслугоўванні. Ёсць фактычна цэлы накірунак, гэта цэлая галіна там па дронах, па гэтак далей. Ёсць пазітыўныя моманты па боепрыпасах. Так, былі скандалы з якасцю гэтых боепрыпасаў, трэба таксама гэта адзначыць. Таму тое, што пісаў прагнозік і так далей, базавы без рэзкіх наступстваў негатыўных, базавы запас трываласці Украіны каля 2,5 месяцаў. Гэта азначае, у тым же самым тэмпе быццам бы нічога не адбываецца. Яшчэ прыкладна столькі ж гэта будзе азначаць, што на фронце давядзецца паціхеньку пяціцца. Гэта пры ўмове, што дапамога ад еўрапейскіх краін цалкам не кампенсуе. Дакладна не будзе кампенсаваць зусім. Калі будзе кампенсацыя, ну тут магчымы варыянты. А делегация Лукашенко сможет произнести фразу балансирования России по сапатке с Кремля приедет. Яны будуць прамаўляць пра багатавектарнасць, неабходнасць абраваць з усіма і будаваць адзіную прастору бяспекі ў Еўропе. Фактычна будуць паўтараць тэзы, які раней агучваў Пуцін, але разумець пад гэтым сваё. І спадары Геракліч, Аглай пачаў ужо гандаль палітвязнямі ці не? Ці ёсць надзея, што спыніцца захоп новых? Ну, давайте так. Пытанне па захопу новых, на жаль, гэта будзе. Ну, таму што логіка такая, ўсё ж такі, наверное, баяцца нечаканай актыўнасці. Яно будзе менш заўважна, яно будзе ісці на спад, але яно будзе, на жаль. З пункту гледжання гандлю, так, пакуль што ідзе, ведаеце, калі ты раскладаеш, я прашу прабачэння ў сваякоў, у родных, у знаёмых за цынічнае параўнанне, але калі ты раскладаеш тавар на паліцах, ты можаш камусь даць цукерку. Пакуль што гэта такая раздача цукеркі першым прахожым, які ідуць побач. Таму што гандаль якраз такі гэта на моманце, на наступных этапах. Пад гандаль патрэбны сігналы з таго боку, напрыклад, прыязджаць нейкія дыпламаты, з якімі можна пагаварыць. Порошенко посадять в тюрьму? Не зараз. Помітив, що опозиційні білоруси, які сварять Україну,
За підсумком 2020 році не хочуть вірити, що РП подвоїла експорт до Білорусі з 2020-го. Чи варто взагалі під цим кутом доказувати щось? Слухайте, питання в тому, що комусь щось доказувати не варто. Кожна країна діє з точки зору власних інтересів. І якщо говорити про там навіть торгівлю чи не торгівлю, ну, як би там не було, Україна також воюючи, але оскільки є певні зобов'язання, лише в цьому році зупинила транзит газу. Білоруська позиція, яка наполягала на тому, що країна має виступити різко і чи то не знести Лукашенку, при тому говорила про те, що, ну, в тому числі лідерки, що якщо Путін стане на сторону білоруського народу, він стане національним героєм. І дуже довго вагалися, чи Крим. Тому в даному випадку тут питання таке, тут просто питання політичного повноліття і спроби зрозуміти, що кожна держава, кожна політична група діє, виходячи зі своїх власних інтересів. І, відповідно, треба грати і на цінностях, і на інтересах кожної групи, щоб знайти певний компроміс. Бо просто, якщо ти отримаєш якісь обіцянки, що ми будемо з тобою, ну давайте так, в великій політиці це був Будапештський меморандум. А якщо говорити народною мовою, то в білоруській мові є таке вислів'я. Обіцянки цацанки, а дурні радості. Тому от такі питання взаємної кривди, що от, а колись ви там, ну слухайте, це шлях в нікуди. Бо або ти думаєш про те, розуміючи, що були проблеми, проартикулювавши їх, або ти думаєш, що робити далі. А якщо ти безконечно корпишся в минулому, ну перепрошую, то у тебе просто на майбутнє не залишається часу. А для Зеленского после потери власти есть риск уголовного преследования? Так. Залежить від того, хто прийде до влади. Здається, Гелен нервує все, чим сушиться, як вийти з війни нормальов, бо ніяких планів розвиття не чутно, быццам бы сидіти, чекаць падзества ад Трампа на шчаслівы выпадак. Так, я пра гэта колькі разоў казаў у стрыме, што трагедыя альбо праблема Беларусі, што бачанне, чым мае стаць Беларусь нават праз 5 год, няма ні ў аднаго з бакоў. З іншага боку, гэта шанец, таму што той, хто першы сфармулюе цэласную канцэпцыю, якая зойдзе на умоўна нейтральных беларусаў, той атрымае стабільную падтрымку і пэўную легітымізацыю сваіх дзеянняў, ну, досыць надоўга. Але вакуум ёсць з абодвух бакоў. Просто у адных ёсць рычагі ўлады ў руках. Таму яны выглядаюць, скажем так, крышку па-іншаму. Але у іншых быццам бы падтрымка дэмакратычнага свету, назовем гэта так. Цікава, чаму не здымаюць кіно з Федутай? Рана. Ну, плюс пытанне, наколькі Федута пайшоў на контакты. Игорь, за деятельность КРС лично Координационная Рада. Что думаешь, почему избегают вопроса по санкциям Машинскому? Слухайте, пытание с Координационной Радой, широ признаюсь, что я был вельми великим оптимистом датычнай Координационной Рады, потому что первые заходы гэта была магчымасць зрабіць, ну, хай не протапарламент, але дыскусійную пляцоўку, і была магчымасць зрабіць хаця б гульню ў раздзяленні, ну, не ўлады, але механізму прыняцця рашэнь і пра ўзаемны кантроль. Таму што таксама тых, хто глядзіць мяне даўна, могуць узгадаць, што пастаянна кажу пра адказнасць і справаздачнасць і кантроль. И вот идея той же самой координационной рады, что давайте будем тех же самых представников кабинета выкликать на справаздачи, давайте не давать свою згоду, досить резкая коммуникация, гэта покидала надеи и шансы на то, что рано ці поздно такая структура может стартовать как особная сила, досить цікавая. Станом на сёння гэтая структура цалкам падкантрольная офісу Святланы Ціхановскай. Фінансава-арганізацыйна. Фактычна гэта песочніца, дзе бавяцца актывісты, якіх пакуль не ўзялі в штат офіс. Я прашу пра прабачэнне, калі кагосьці пакрыюць. І адпаведна сама канцэпцыя для мяне, ну, от зараз гэта хутчэй расчараванне.
Я вельмі спадзяюся, што калі-небудзь сітуацыя зменіцца, потому што я хочу быць аптымістам, але станам на сёння не. Што будзе з беларускім добраахвотнікам пасля перамоваў? Гэта цікава, таму што з пункту гледжання украінскага заканадаўства іх можна легалізаваць як грамадзяна Украіны, пытанне ці захочуць. І гэта падыход ізноў-такі да пытання, што рабіць на беларускім накірунку, таму што наяўнасць гэтых людзей, гэта ў тым ліку магчымасць стварыць яшчэ адзін цэнтр зборкі, назовем так, беларускай пазіцыі альбо беларускіх дэмакратычных сіл. Прычым зразумелы у тым ліку і для Украіны, і для іншых краін. Але пытанне такое, што калі палітычны цэнтр будзе ў такім выпадку, калі ў Киеве не будзе аднаго з палітычных цэнтраў, а будуць на выгнанні цэнтру ў Варшаве і Вільні, то фактычна гэтыя добраахвотнікі размыюцца, частка з іх паедзе з Украіны, частка паспрабуе легалізавацца ў Украіне і інтэгравацца цалкам у грамадства, частка пойдзе хутчэй у прыватнай вайсковай кампаніі. То бишь фактычна ось гэта надбанне найноўшай беларускай гісторыі, но будзе страшна. Калі будзе цэнтр, некі палітычная кропка ў Киеве асобная са сваім прыняццём рашэння незалежна ад Вільні Варшавы, яна можа супрацоўнічаць, можа канфрантаваць, можа казаць пра вечную згоду, скажем так, з іншымі цэнтрамі. Тады, у прынцыпе, падзеі могуць развівацца вельмі цікава. Пазняк прапануе зняць санкцыі. Ваше стаўленне да гэтага? Пытанне, калі ты ўводзіш нейкія санкцыі, ты мусіш думаць, што ты хочаш атрымаць. Калі у тебе гэта не атрымліваецца, ты мусіш думаць пра змену падыходу. Таму што, яшчэ раз, санкцыі гэта механізм, якім можна гуляць. Здымаць усё не, гуляць можна. Гандляваць пэўнымі механізмамі, каб выпускалі людзей, можна. Таму што пагроза пакарання для шмат каго значна больш страшна, чым само пакаранне. Для Лукашэнка ў тым ліку. У дадзеным выпадку было задзейнічана максімальная спроба, што называецца, пакаранне. Па факту гэта біла па грамадзянах Беларусі. Плюс санкцыі бываюць розныя, таму што ёсць санкцыі персанальныя, ёсць санкцыі па прадпрыемствах, ёсць санкцыі фінансавага сектара. Яшчэ раз, да кожнага пакета трэба падыходзіць па-свойму, таму што калі персанальна, які тычыцца асобных грамадзянаў Беларусі, яны могуць быць. Калі па прадпрыемствах, пытанне, што яны робяць. Калі лагістычна, гэта глупства, на маю думку. Калі фінансава, на мою думку, гэта таксама глупа. Калі гэта абмежаванне мабільнасці грамадзянаў, прашу прабачэння, але сённяшняя пазіцыя, у тым ліку афіцыйная Менску, што, дарэчы, прызнае Лукашенко, кажучы, пару дзён таму прызнаўся, што да, як я уже сказал, что бегло меня обвиняют, что, мол, я не нападаю на Украину, потому что население этого не хочет. А лишь населенство не хочет войны с Украиной менавіта тому, что оно мобильное, что в Украину багато хто заезжал. І у такім выпадку спроба адсекчы або абцяжарыць магчымасці беларусаў ездзіць у той ж самай краіны Еўрапейскага Саюза, гэта краіны Еўрапейскага Саюза фактычна самі уласнымі рукамі руйнуюць той інструмент, які падтрымліваў праеўрапейскія настроі в Украіне і антываенны. Окей. Наколькі гэта разумная палітыка, я не ведаю. Вось, таму з пункту гледжання такіх санкцый так. Таму зноў-такі пытанне яшчэ раз, што ты маеш на ўвазе, бо слова санкцыя, такое чароўна, падаецца, што все окей, але яшчэ раз, кожны пакет мае розную механіку дзеянняў, розныя ўплывы. І плюс, калі мы гаворым пра гандлёвыя, то санкцыі маюць два этапы ўздзеяння. Першы гэта першы 18 месяцаў, калі ты губляеш рынкі збытак і так далей. Другі гэта тэхналагічныя хвасты, калі у цябе няма кампенсатараў, яны нас даганяюць год праз 5-7, самае ранняе. Беларусь зараз у прамежку, калі можа дэманстраваць нават рост эканомікі падчас санкцый. Так. Можа, ведаеце, увогуле умовы падтрымкі Украіны не стане так, што пасля вайны гэта стане вялікім ціскам на эканоміку краіны. Ці ёсць ужо пасляваенныя праграмы падтрымкі? Пакуль што няма, абмяркоўваюць, таму гэта таксама частка ўсіх гэтых пагадненняў, і гэта вельмі залежыць ад таго, хто як будзе заходзіць у украінскую эканоміку. Гэта, дарэчы, шансы для таго ж самага, чаму Лукашенко лезе ў перамовы, вяртаючы да пачатку стрыма, што калі у яго атрымліваецца хаця б калітка ўваходу в украінскую эканоміку, то ёсць фінансавы рэсурс, не хапае людзей, не хапае матэрыялу, і, адпаведна, гэта для яго таксама залатое дно.
от рэалізацыя мары прыехаць на трактары. Таму от так ён будзе максімальна спрабаваць улезці сюды. Так, спадарства, ну пакуль што быццам бы на сёння ўсё. Пытанне быццам бы усе адказаў, на якія задаваліся. Змясціліся ў 50 хвілін. Шчыры дзякуй тым, хто задаваў пытанні, хто глядзеў. Агромны дзякуй подписчикам. Сапраўды, калі бачыш, што людзі рэагуюць, гэта в тым ліку падпіска, гэта натхняе. Дзякуй спонсорам, дзякуй тым, хто падтрымлівае на Патрэоне. Яшчэ раз нагадываю, што на Патрэоне регулярна і для спонсораў на Ютубе з'яўляюцца унікальныя нейкія матэрыялы. Таму альбо там падтрымлівайце, плюс гэта фінансавы стымул для мяне. У астатнім, традыцыйна не верце ні аднаму майму слову, правярайце, пераправярайце, спрачайцеся, прыходзьце да ўласных высноваў, ну і радасці, шчасця, удачы, мірнага неба над галавой. Всяго найлепшага.